Вітаю! Сёння мы паглыбімся ў сапраўдны шлях веры. Абапіраючыся на каментары Мары на Эльтаб'ю, мы пройдзем праз 4 ключавыя біблейскія гісторыі. І ведаеце, гэта не проста асобныя эпізоды. Гэта часткі аднаго вялікага, захапляльнага падарожжа. Падарожжа паклікання, выбару і, урэшце, неверагоднага адкрыцця. Давайте пачнем з гэтай вельмі моцнай думкі. Яна будзе нашым компасам. Па сутнасці, яна кажа нам, што чытаць гэтыя старажытныя тэксты – гэта не проста прабегчы вачыма па радках. Не. Гэта значыць знайсці ў іх пасланне вызвалення. Калі мы яго не знаходзім, значыць мы прапусцілі самае галоўнае. Менавіта гэты ключ мы і будзем шукаць. Ну што ж, паехалі! Наш шлях стартуе з самага пачатку, з гісторыі Абрагама. Это той самы фундаментальны момант, які па сутнасці паклаў пачатак усёй гэтай невераходнай прыгодзе веры для мільёнаў людзей. Проста ўявіце сабе маштаб. Мы пераносімся амаль на 4000 гадоў назад. Сям'я Абрамаў ужо ў дарозе, ужо ў падарожжа. Яны прайшлі велязарны шлях ад Ура, што ў сучасным Іраку, і дайшлі да Харана. І вось там, у момант страты, адразу пасля смерці бацькі, гучыць голас, які зменіць абсалютна ўсё. Толькі удумайцеся, насколькі гэта радыкальна і проста. У арыгінале гэта ўсяго 2 словы – «ты» ідзі. Гэта не просьба і не прапанова. Гэта прамы, вельмі асабісты загад, які літаральна вырывае Абрама з яго звыклага жыцця і адпраўляе ў абсалютную невядомасць. А цяпер пастаўце сябе на месца Абрама. Яму 75. Яго жонка Сара таксама ўжо не маладая. Дзяцей у іх няма. І раптам Бог дае яму 3 абяцанні, якія гучаць проста немагчыма. Стварыць з яго вялікі народ, даць яму невядомаму качэўніку вялікае імя і благаславіць праз яго ўсё чалавецтва. Каб паверыць у такое, патрэбна была проста касмічная вера. І вось тут мы пераходзім да наступнага этапу. Разумееце, пачуць заклік – гэта адно. А вось адказаць на яго – гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Тут вера паўстае не як нейкае пасыўнае чаканне, а менавіта як актыўны, свядомы і фундаментальны выбар. Каментарый прапануе нам паглядзець на 2 фігуры, 2 архетыпы. З аднаго боку Адам. Ён увасабляе падазрэнне. Ён думае, што ў Божым загадзе ёсць нейкі падвох, пастка. А з другога боку Абрагам. Ён, наадварот, становіцца увасабленнем поўнага даверу. Ён робіць крок у невядомасць, апіраючыся толькі на веру ў тое, што Бог жадае яму добра. Это 2 розныя шляхі, 2 спосабы глядзець на свет. І вось тут узнікае такое, ведаеце, крыху правакацыйнае пытанне, якое тычыцца не толькі рэлігіі, але і жыцця ўвогуле. Які шлях выбірае чалавек? Шлях вечнага сумневу і падазрэнняў, як Адам? Ці ўсё ж шлях даверу, як Абрагам? І тут трэба удакладзіць адзін вельмі важны момант. Калі ў Бібліі мы чытаем пра страх Божы, гэта зовсім не пра жах ці паніку. Псалом 32 тлумачыць, што ўсё наадварот. Гэта значыць цалкам даверыцца Божай любові, ускласці на яе ўсю сваю надзею. Так што гэта давер у найвышэйшай ступені, а не страх. Добра, мы пабачылі асабісты шлях Абрагама, але гэта быў толькі пачатак. Яго гісторыя запусціла нешта значна большае, універсальную місію, якая злучае той старажытны заклік з хрысціянскім пасланнем. Ведаеце, слова «Евангелле» сёння яно ў нас асацыюецца з кнігамі Новага Запавету, але тады ў той час яно мела неверагодна магутнае, нават палітычнае значэнне. Евангелле – гэта добрая навіна, і гэтым словам абвяшчалі прыбыццё імператара або пачатак новай эры, новага валадарства. Таму першыя хрысціяне, кажучы «Евангелле», фактычна заяўлялі пра прыход новага Божага валадарства. Дык у чым жа сутнасць гэтай добрай навіны? Апостал Павел фармулюе яе вельмі проста і моцна. Бог нас выратаваў. Звярніце ўвагу, не выратуе калі-небудзь, а менавіта выратаваў, як факт, які ўжо адбыўся. Але што гэта азначае «выратаваў»?
У біблейскай мове гэтае слова амаль заўсёды азначае «вызваліў». І гаворка ідзе пра вызваленне на ўсіх узроўнях. Гэта і палітычнае вызваленне, як выхад з егіпецкага рабства, і сацыяльнае ад несправядлівасці, і нават рэлігійнае ад маніпуляцыі імем Бога, ну і нарэшце вызваленне ад самага галоўнага чалавечага страху, ад смерці. Гэта комплексны усеаб'емны працэс. І вось увесь гэты доўгі шлях ад заклыку і выбору да місіі вызвалення вядзе нас да аднаго моманту, да кульмінацыі, да неверагоднага адкрыцця на самай вяршыні гары. Уявіце сабе гэтую сцэну. Езус на гары з 3 самымі блізкімі вучнямі, і раптам побач з ім з'яўляецца Майсей і Ілья. Гэта не выпадковыя госці. Майсей – гэта увасабленне ўсяго закону, асновы веры Ізраіля, а Ілья – гэта ўсе прарокі. Іх прысутнасць – гэта як бы знак. Уся папярэдняя гісторыя, увесь Стары Завет паказвае на Езуса і сведчыць пра яго. І ў гэты самы момант з воблака гучыць голас. Ён прамаўляе гэтую ключавую фразу. Гэта прамое адкрыццё таямніцы Езуса. Але калі прыгледзецца, у гэтых словах схавана значна больш, чым здаецца на першы погляд. Вось тут і хаваецца ўся глыбіна. Глядзіце, гэты адзін сказ майстэрску злучае 3 розныя прароцтвы пра Месію са Старога Запавету. «Сын мой» – гэта каралеўскі тытул, якім называлі нашчадкаў Давіда. «Мой умілаваны» – гэта прамая адсылка да пакутуючага слугі з кнігі прарока Ісаі. А словы «яго слухайце» – гэта амаль дакладная цытата з абяцання пра новага прарока, падобнага да Майсея. Такім чынам, у адной фразе нам раскрываецца, што Месія – гэта адначасна і кароль, і слуга, і прарок. Поўны вобраз. Вось так мы і прайшлі гэты шлях ад асабістага закліку да аднаго качэўніка ў пустыні і аж да грандзіёзнага адкрыцця на вяршыні гары. Гэта гісторыя, якая доўжыцца 1000 гадоў. І яна пакідае нас з пытаннем, а якое ж пасланне нясе ўзвесь гэты шлях веры, выбару і вызвалення для чалавека, які жыве сёння,